Я рада вітаць у нашай студыі гасцей. Гэта Надзея Нортан, сузаснавальніца і прадстаўніца Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, і Александр Паршанкоў, прадстаўнік суполкі «Беларускае студэнцтва» ў Чэхіі. Вітаю вас, спадарства. Добрый вечер. Найперш хацелася больш нашых гледачоў пазнаёміць з вами, таму я запытаю, каб вы распавялі некалькі словаў пра вашыя арганізацыі, якія вы прадстаўляеце. Спадарыня Надзея, давайте ад вас пачнем. Так, я маю гонар прадстаўляць Асацыяцыю беларусаў у Амерыцы. Гэта нацыянальная арганізацыя, якая аб'ядноўвае прадстаўнікоў з розных штатаў, то бок зроблена па прынцыпу стварэння злучаных штатаў. Вось. І таксама я у АБе ўжо з'яўляюся прадстаўніцай беларускай суполкі Сан-Францыска, лідаркай якой я таксама з'яўляюся. Гаспадар Александр. Беларускае студэнцтва Чэхіі – гэта маладая суполка, 4 гады нам. Мы займаемся адвакатаваннем праблемаў беларускіх студэнтаў Чэхіі, дапамогай беларускім студэнтам, прасоўваннем інтарэсаў і не толькі студэнтаў, але і ўвогуле беларусаў, распавядаем чэхам, што такое Беларусь і пра беларускую культуру. Таксама сёння была магчымасць прадставіць свае праекты на канферэнцыі беларусаў свету, паслухаць іншыя ідэі. З чым вы прыехалі, спадарыня Надзея? Я прыехала з тым, чтобы распавесці, якія беларусы ЗША класныя. Вось. Бо ўсё ж таки мы знаходзімся даволі далёка, поэтому гэта даволі рэдкая магчымасць. А беларусы ЗША робяць проста неверагодныя рэчы, праекты, як у АБА, у нашай арганізацыі, так і па-за межамі. І вось сёння я канцэнтравалася, канешне, на нашай арганізацыі, на АБА, распавядала пра падарожжа БЧБ, гэта сцяг, які вандраваў па ўсёй Амерыцы. Сёння ён быў са мной, я яго магла паказаць. Распавядала пра то, як мы робім туры па ЗША. Фактычна пра тую дзейнасць, якую мы ажыццяўляем ужо гэты 6-й год запар. Часу было не шмат, але наколькі магла, падзялілася, бо наша арганізацыя займаецца вельмі шырокім спектрам дзейнасці, сканцэнтравацца трэба было на самых лепшых. Распавядала пра Sport for Solidarity, Team Беларусь, гэта спартовая такая ініцыятыва, калі мы бегаем на разнастайных эстафетах з бела-чырвона-белым сцягам, тым самым рэпрэзентуем Беларусь, распавядаем пра нашыя праблемы і таксама падтрымліваем яшчэ Украіну, то бок яшчэ украінскі сцяг. Так што вось пра гэта ўсё я сёння распавяла. Дарэчы, вельмі цудоўна выглядае. Дзякуй. Я тады скарыстаюся магчымасцю. Каця Іванова, прывітанне, бо яна майстрыца, якая это робіць. Гэта беларуска з Лос-Анджелеса, то што беларусам Лос-Анджелеса, Каліфорніі, Сан-Францыска, прывітанне. Каця, я сёння атрымала проста безліч кампліментаў. Вось, это яна, да. Дзякуй. Сапраўды вельмі прыгожа і па-беларуску. Спадару Александр, вы удзельнічалі сёння ў пітчынгу праектаў. Распавядзіце пра ідэю вашага праекту. Я дзяліўся тым, што паспяховага ёсць у рэалізацыі вось гэтага нашага кейса беларускіх студэнтаў Чэхіі. Я распавядаў, што нават невялікімі сіламі, дзякуючы маладой энергіі, дзякуючы таму, што ў нас хапае крэатыўнасці, можна, у прынцыпе, нечага і дасягнуць. І адно з такіх нашых моцных дасягненняў гэта тое, што мы змагаемся з візавым банам у Чэхіі, і дзякуючы нашаму змаганню таксама дагэтуль беларускія маладзёны могуць прыязджаць у Прагу. І падзяліўся гісторыяй крыху таго, як паўстала наша арганізацыя, што мы спрабуем ісці па слядах той яшчэ эміграцыі 20-30-х гадоў 20-го стагоддзя, якая пачынала ў Чэхіі беларускую справу. Сапраўды, навучанне ў Чэхіі было адным з такіх даступных магчымасцяў для беларусаў. Калі ты ведаеш, вывучыў чэшскую мову, то мог паступаць у ВНУ і вучыцца бясплатна. Але каменем супярэчнасці тут сталі візы. І, уласна, як вам удаецца абыходзіць гэтыя баны? Сапраўды, пасля пачатку расійскай вайны ва ўкраіне заблакавалі візы цалкам для беларусаў, таму што мы лічымся зараз пагрозай, нацыянальнай пагрозай. І дзякуючы таму, што выключэнне, якое прыняў тады міністр замежных справаў Ліпаўскі, у гэтым выключэнні студэнты, якія маюць стыпендыі ад ураду Чэхіі ці ад еўразвяза, могуць працягваць, могуць увогуле прыехаць у Чэхію, могуць атрымаць візу. Толькі такім чынам можна абысці. Гэта складана, таму што стыпендый вельмі мала, атрымаць іх цяжка, але вось некалькі чалавек літаральна маюць магчымасць працягваць навучанне ў Чэхіі. Мы змагаемся з тым, каб цалкам вярнуць усім студэнтам магчымасць вучыцца. Можа быць, зараз новы ўрад, можа быць, мы зможам нечага дасягнуць, але
пытанне застаецца. Спадарня Надзея, а вы будзеце распавядаць пра ідэнтычнасць на канферэнцыі беларусаў свету, прынамсі так неяк было зазначана ў адной з панеляў. Асацыяцыя беларусаў у ЗША адна з самых старэйшых, адна з самых вялікіх. Ну, магчыма, вы мяне паправіце, але як сапраўды беларусам ЗША ўдаецца захоўваць гэтыя карані, перадаваць мову, культуру з пакалення ў пакаленне, ці ёсць тут нейкі сакрэт? Да, наконт крышку гісторыі. Самая старэйшая арганізацыя, якая была заснавана ў 1949, здаецца, годзе, гэта беларуска-амерыканскае згуртаванне, база. Вось. Мы новая арганізацыя, мы паўсталі ў 2021 годзе, асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, але вот, як і беларусы Чэхіі, мы таксама трымаем знамя беларушчыны. І нам, конечно, у пэўным сэнсе пашанціла, потому что да нас была створана просто даволі моцная беларуская ідэнтычнасць і прысутнасць у Злучаных Штатах. Вось, конечно, мы шмат што вынаходзілі новае, вось, і, конечно, свет змяніўся, поэтому удалося. Я б сказала, што, конечно, наша асацыяцыя, вот это ёсць такі паспяховы кейс, пра які я сёння распавядала, потому што мы аб'ядналіся вакол каштоўнасцей. Беларуская ідэнтычнасць, мова, культура, гісторыя і, скажем так, любоў да Беларусі, да, дэмакратычныя каштоўнасці. І мы паказваем, што як і амерыканцы, вось, могуць аб'ядноўвацца вакол каштоўнасцей. Вось. У нас гэта працуе, то бок мы не разваліліся вось уже столькі год. І, конечно, мы дэманструем як самымі разнастайнымі спосабамі сваю ідэнтычнасць. І вось я б хацела падкрэсліць тое, што працуе, і тое, што зараз уже амерыканцы таксама пачынаюць рэагаваць, то бок беларусы, і мы ў тым ліку сталі самі сабе цікавымі. А калі людзі самі сабе цікавыя, яны тады аўтаматычна становяцца цікавымі і іншымі. Поэтому, калі мы робім, яны просто адчуваюць, якая там моцная энергетыка, вот этот месседж такі энергетычны, які мы пасылаем, конечно, там і арнамент, і культура, і канцэрты, і мова, і гэтак далей. Ну і вот мой асабісты гонар, што нават з Сержуком Доўгушам яму прывітанне у нас спявалі амерыканцы беларускія народныя песні, жывіце багата, бывайце здаровы, і нават не ведаючы, пра што спяваюць, уже потым мы распавядалі. То бок, вот калі ёсць гэтая зацікаўленасць, і гэта тое, што ў нас уже ёсць у Злучаных Штатах, у розных суполках, у розных штатах, гарадах, тады на гэта ідуць. Людзі ідуць на энергію, на зацікаўленасць. То бок не проста вот, там, а вот вау, можна і танц, у вас танцы, і мы танцуем, то бок вельмі важна, гэта ўжо мой досвед, я там арганізатарка, фактычна амаль 200 мерапрыемстваў, бачу, вельмі важна рух, то бок вот у руху, гэта, што была дынаміка, была энергія, і вот тут людзі падхопліваюць, і лявоніху танчаць, і купалінку спяваюць, і ў карагоды водзяць, а праз гэта да іх прасякае беларушчына, так што вось мы такой мягкай беларусізацыяй у Штатах і займаемся. Гэта працуе. І яшчэ адна адметнасць, напэўна, што зацікаўленасць бізнесу ёсць у адным, так? Як пашырылася праграма АБА і як знайшла амерыканская? Тут крышачку памылачка, потому што у нас вельмі падобныя назвы, бо Асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой гэта іншая арганізацыя. Вось, поэтому тут, напэўна, не зусім да мяне пытанне. Мы, конечно, намагаемся супрацоўнічаць, вось, але, як бы гэта не з'яўляецца пад нашай увагай. Вось, да. Але АББА, таксама прывітанне, мы, праўда, першы былі зарэгістраваныя з такім, але нас увесь час блытаюць, так што... Выбачайце. Спадар Александр, давайце вернемся да пытанняў беларускіх студэнтаў. Таксама ў 2022 годзе былі пэўныя абмежавання для навучанняў, для спецыяльнасцяў, на якіх не могуць навучацца беларускія студэнты. Як гэта паўплывала на магчымасці беларусаў таксама, і ці бачыце нейкія магчымасці вырашыць эту праблему? Гэта сапраўды паўплывала на асобныя кейсы. А давайце распавядзем, уласна, чаго гэта датычыцца? Гэта датычыцца так званых стратэгічных спецыяльнасцяў, таму што ёсць пэўныя рэчы, як ядерная энергетыка, нейкія рэчы, звязаныя з дзяржслужбай, з дзяржаўнай таямніцай і гэтак далей. І
тыя спецыяльнасці, якія дзяржава чэшская палічыла нейкімі сакрэтнымі, там сапраўды былі прынятыя абмежаванні для беларусаў. Але гэта закранула невялікую колькасць чалавек, і я думаю, што шмат якім людзям, вось і беларускае студэнцтва, і розныя іншыя суполкі мы разам змаглі дапамагчы, мы сустракаліся тады з рэктарамі і змянілі гэтую сітуацыю. Што праўда, у некаторых універсітэтах трэба было неаднаразова падпісваць нейкія паперы пра неўдзел у нейкай там падтрымцы агрэсіі і гэтак далей. І вось там былі дзіўныя кейсы, калі людзі па 3 разы падпісвалі паперы, таму што іх проста гублялі ў дэканаце. Гэта было смешна, і кончылася гэта добра. Таму на сёння гэтай праблемы амаль няма. Ёсць асноўная праблема, што няма магчымасці беларусам проста лёгка паступіць і прыехаць, выехаць, таму што ёсць вось гэтае візавае абмежаванне, якое, на жаль, ніхто не хоча адмяняць. А можа быць, з дапамогай дэмакратычных сілаў можна паўплываць на супрацу з палітыкамі, уладамі Чэхіі? Ці спрабавалі вы гэта зрабіць? Мы разам робім усе гэтыя захады, каб абмежаванні былі знятыя. Але, на жаль, ні візіты Святланы Ціханаўскай, ні нашы паходы ў парламент ці да розных прадстаўнікоў міністэрстваў нічога не даюць. Проста адразаюць: вы пагроза, і мы ставімся як да пагрозы. Зараз вайна, і ёсць праблемы мацнейшая, чым беларусы. Нягледзячы на тое, што ёсць пэўныя рэкамендацыі нават ад еўрапейскіх структураў, каб гэтыя такія абмежаванні адмяніць. Ну, ці заўважаеце вы, што паўстае пэўная прорва, бо з аднаго боку ў Чэхіі прымаюць Алеся Бяляцкага, Святлану Ціханаўскую, нібы дэманструюць падтрымку беларускай дэмакратычнай супольнасці, але на справе людзі, якія жывуць у Чэхіі ці хочуць прыехаць вучыцца, сутыкаюцца з абмежаваннямі. Уласна, чаму такая прорва паўстае? Абсалютнае неведанне часам сітуацыі ў Беларусі. Калі Алесь Бяляцкі быў у студыі на чэшскай тэлевізіі, то за яго спінай быў не бел-чырвона-белы сцяг, а чырвона-зялёны. І мы, як асацыяцыі суполкі Чэхіі, пісалі лісты ў чэшскую тэлевізію, і нам адказалі: ну, гэта сцяг краіны, і гэта ўсё, ніякай памылкі не адбылося. То бок, яны не хочуць разбірацца, яны не хочуць глядзець нашымі вачыма на сітуацыю, і, на жаль, гэта вялікая праблема. Трэба 150 разоў пісаць, сустракацца і пераконваць, што ёсць нейкія вось праблемы, якіх можна лёгка пазбегнуць, калі крышачку больш дасведчанасці праявіць у сітуацыі. Таму, на жаль, проста вось ёсць гэтая такая паказная часам некая такая апека беларусаў. То бок запрасіць, прыняць гэта можна, а умоўна даць выключэнне, каб бацькоў пабачыць, бо мы ж не бачым бацькоў, мы не можам запрасіць сваякоў. Грамадзяне Чэхіі не могуць ні матуляў, ні бацькоў паклікаць, і гэта вялікая праблема. І ніхто не хоча вось нашымі вачыма на гэта глядзець. Мы рэпрэсаваныя двойчы. Рэпрэсаваныя беларускай уладай нелегітымнай, і часам, вось, на жаль, нават нашыя вось людзі, якія павінны нам падаецца, што яны павінны былі б лепш арыентавацца ў нашай сітуацыі. Але тым не менш ідзе вайна, і ёсць значна большыя праблемы. Тое, што бамбяць Украіну, гэта, канешне, ў параўнанні з нашымі нейкімі візавымі абмежаваннямі, гэта абсалютнае нішто. Спадарыня Надзея, ці заўважалі вы змену да цікаўнасці да беларускага пытання ў сітуацыі з рознымі геапалітычнымі праблемамі? Таксама на мясцовым узроўні, ці ў беларусаў усё добра, ці таксама паўстаюць пытанні з легалізацыі? Я думаю, што, напэўна, ўжо весь свет пачуў, які праблемы цяпер ёсць у беларусаў ЗША, у пэўнага сегмента, якраз працягнуў то, што сказал Александр, бо вот эта подвоенная рэпрэсаванасць, потому что, ну, Злучаныя Штаты заўжды былі вядомыя тым, што это краіна эмігрантаў, і ты якраз таки можаш туды прыехаць, атрымаць гэтую бяспеку, палітычны прытулак і пачуваць сябе бяспечна. І, конечно, шмат беларусаў скарысталася такой магчымасцю. Прыехалі, падалі дакументы, і змянілася ўлада ў Злучаных Штатах, і змяніўся падыход. Вось. І атрымліваецца зараз, на жаль, розныя дадзеныя, ёсць, вот, чула я каля 100, можа быць, нават і больш, бо не пра ўсе кейсы вядома. Беларусы, якія шмат хто з іх удзельнічаў у пратэстах і гэтак далей, сядзяць у дэтэншанах, так званых. Дэтэншн — гэта міграцыйная турма Беларусі.
Вось. Што ім пагражае? Ім пагражае высылка ў Беларусь. Вось. Або за межы Злучаных Штатаў, то бок там сістэма вельмі такая складаная. Звычайна яны ніхто не парушаў ніякіх. Это вот просто як бы ідзе, пайшла гэтая навала, да, што вот трэба як бы там крымінальнікаў там і гэтак далей, тое, што вот зараз Дональд Трамп праводзіць гэтую палітыку, і пад гэты каток таксама трапляюць беларусы. І атрымліваецца просто патавая сітуацыя, потому што ў іх няма сваіх жа документаў. Яны намагаюцца атрымаць амерыканскія і трапляюць у турму. Конечно, мы ў Злучаных Штатах, то бок, дзякуй Богу, з'яўляюцца новыя ініцыятывы, і спадзяюся, што гэта будзе больш, будзе розгалас і, магчыма, падтрымка дэмакратычных сіл, адтуль іх выцягваем. Часамі атрымоўваецца, ёсць вельмі паспяховыя кейсы, і тут 100% цяжка сказаць, што дакладна спрацавала, але працуем грамадой. То бок, б'ецца проста вот па ўсяму спектру. Там кангрэсмены, звароты, потым беларусы США збіраюць грошы на так званыя выкупы, да, то бок, вот, потому что бывае такое, што адбыўся суд, і потым неабходна пэўная сума выкупіць. У іх няма. Ну, значыць, мы намагаемся збіраць. Вось. І гэта, конечно, суперскладаная сітуацыя. Не толькі беларусы, падкрэслю, апынуліся, факт, все нацыянальнасці под пагрозай, вось, але мы ў тым ліку, то бок цяпер вось славянскае прозвішча, яна можа вот сыграць такім, ну, але або нейкае іншае. І ну, мы спадзяемся, што нейкім чынам гэта сітуацыя выруліцца, разруліцца, і ну, але даволі складана выцягваць, ну, але вот так ёсць. Поэтому, конечно, вельмі паўплывала змена адміністрацыі ў Злучаных Штатах.